І наплываюць словы хвалямі неперапыненай ракі. За неспатоленымі далямі малітву слухаюць вякі. Веліч, дасканаласць, уражанне ўзвышанасці, нейкай незямною знёсласці і трапятлівасці. Пачуцці проста не месцяцца ў грудзях. І гонар, гонар, што мы валодаем такім багаццем. Такое ўздзеянне аказвае касцёл Маці Божай Добрай Рады у вёсцы Нястанішкі Смаргонскага раёна. Больш за 100 год гэтая святыня для жыхароў парафіі не проста храм-будынак, а храм іх душаў і лёсаў. Касцёл унесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Першы драўляны касцёл у Нястанішках быў закладзены яшчэ ў канцы 15 стагоддзя. Будаўніцтва каменнага храма пачалося ў 1905 годзе дзякуючы ксяндзу Казіміру Тэжыку і вялося на сродкі парафіян. Касцёл збудаваны ў неагатычным стылі з чырвонай цэглы. Будынак касцёла трохнефавая двухвежавая базіліка. Галоўны фасад вянчаюць магутныя чатырох'ярусныя вежы-званіцы з высокімі шпілямі. Фасады упрыгожаны ступеньчатымі кантрфорсамі і арачнымі аконнымі праёмамі. Наогул, звонку касцёл нагадвае сілуэт карабля, карабля часу, карабля памяці, карабля, які беражліва нясе неацэнны духоўны скарб ад пакалення да пакалення. Не менш уражвае і інтэр'ер. Унутраная прастора падзелена калонамі на 3 навы, 3 драўляныя алтары. Галоўны алтар Найсвяцейшай Панны Марыі Добрай Рады, выдатны прыклад стылю неаготыкі, двух'ярусны, у цэнтры якога патранальны абраз, акружаны фігурамі святых апосталаў Пятра і Паўла. Наверсе фігура Езуса Міласэрнага. Левы бакавы святога Юрыя і правы святога Зыдора, апекуна земляробаў. Алтар упрыгожаны атрыбутамі сялянскай працы, малацілкамі, косамі, граблямі, снапамі пшаніцы і нават разьбянымі галовамі кароў. Алтар святога Зыдора фундаваны Матыльдай Бучынскай. У алтары змешчаныя рэліквіі святога, прывезеныя з Мадрыда ў 1905 годзе. Бакавыя двух'ярусныя алтары неаднолькавыя і, магчыма, перанесеныя з былога касцёла. Ёсць яшчэ адна святыня – драўляны крыж, у цэнтры якога знаходзіцца прах Аўгуста Чартарыйскага, ксяндза салезіянца. Гэтую рэліквію прывезлі з Рыма ў 2004 годзе. Над уваходам зроблены хоры са старажытным арганам. Хочацца спыніцца, прысесці і слухаць. Слухаць цішыню, слухаць гісторыю, якая дыхае з кожнага куточка касцёла. І некуды адыходзяць на другі план рэчы, якія здаваліся такімі важнымі, і думкі засяроджваюцца на галоўным. Час перастае бегчы. Стрэлкі старадаўняга гадзінніка, які знаходзіцца ў касцёле, пераносяць нас у мінулае. І узгадваюцца словы Артура Цяжкага, выдатнага беларускага пісьменніка, слыннага сына сваёй малой радзімы, душа якога знайшла супакой побач з гэтым велічным храмам. Вялікая вера, як і вялікае каханне, бясследна не праходзіць. Нешта ўсё-ткі застаецца ў душы і ў памяці. Застаюцца, напрыклад, такія абразкі. Ціхая калядная раніца, ціхае рыпенне пухкага мяккага снегу. Велічна і ўрачыста гараць у касцёле свечкі, мноства свечак. Да жаўцізны вымыта падлога,
пахне воскам, ладанам, свежай хвояй, а з гары, здаецца, аж з-пад самага неба плыве, пагойдваючыся, арганная музыка. Яна то ціхая, раздумлівая, як песня жаўранка, то гулка-ракатлівая, як вясенні гром. Помняцца твары людзей, родных, суседзяў, проста знаёмых. Сёння многіх ужо няма на свеце. Гэта было іншае пакаленне, іншы свет. У тых людзей я вучыўся любіць і шанаваць сваю зямлю, родную мову. У іх было добро і зло, любоў і нянавісць, словам, само жыццё. І на кожную падзею, вясёлую ці смутную, тут былі свае, адшліфаваныя гадамі, велічныя рытуалы. Згадзіцеся, блізка, вельмі блізка кожнаму з нас. Асабліва ў такіх месцах, месцах сілы, месцах духоўнага адраджэння і аднаўлення. І ў кожнага яны свае, але ж ёсць тое агульнае, што нас яднае. Тут наша гісторыя, тут нашы карані, тут напеўная родная мова, тут жывём мы.